Гэтым зімовым днём я запрашаю ўсіх, хто апынуўся ля экрану, ў нашу цёплую кампанію. Мы працягваем калядаваць па абсягах нашай краіны. Так што далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае Асіповіцкага раёна. Добраліся, спыняемся непадалёк ад вёскі Малая Гарожа. Тут нам збіраюцца паказаць даўнішні абрад каляды. Будзем назіраць разам. Ой, няма, ён паехаў да млына. Шодры вечар, добры вечар, ён паехаў да млына. Дымокі пытляваць, мёду піва купаваць. Шодры вечар, добры вечар, мёду піва купаваць. Мёду піва купаваць, шадраўнікаў частаваць. Шодры вечар, добры вечар, шадраўнікаў частаваць. Все, Лёш, поехали. Стоп. Стоп. Сейчас, еще раз. Да, вступать здесь. Сегодня у светлое свято нараджения Христова мы собираемся тут, у Минской студии гуказаяпису, как повиншовать у всех православных верников и створить отповедный настрой. Калядуем у Осиповицким районе и створаем новое оздобление для обрадовой песни. Гэтым разом со мной наш аранжировщик Сергей Сухамлин и спевак Алексей Хлястов. Алексей Хлястов – популярный айчынный выканаўца, артист, вокалист высшей квалификационной категории молодежного театра эстрады. Неодноразовый уладальник титула «Лепший спевак года», актер. Первый из белорусских выканаўцев взял удел у международном конкурсе молодых выканаўцев «Новая хваля» у Юрмале. Лауреат и пераможца шматликих фестивалей, конкурсов и телепроектов. У 2011 году Алексей Хлястов был ушанованный медалем Франциска Скорины. Постой, девка, куды идешь? Постой, девка, куды идешь? Расскажи мне правду, куде живешь? Расскажи мне правду, куде живешь? Ашукаем дядьки Валеры двор, ашукаем дядьки Валеры двор. Щодрый вечер, добрым людям на здоровье. Ох, и ходим мы, походжаем мы по правулочках, за кавулочках, а сететка Алла тут живе, может, тетка Щодрый вечер, добрый вечер, добрым людям на весь вечер. Прийшла каляда калядуючи, а за ёю девки жартуючи. Пойшла каляда в одну хату, а в гэтай хате... Куцю да куць! Пойшла каляда в другую хату, а там... Сребра звініць! А ў трэцяй хаце сала шыпіць! А ў чацвёртай хаце каўбасу пякуць! А гэта хата поўна гасцей! Нагадаю, што гэтым разам праграма наперад у мінулае ў Асіповіцкім раёне, непадалёк ад вёскі Малая Гарожа. Як вядома, паселішча ўзнікла на рэштках старажытнай сядзібы за гарожай, таму першапачаткова і называлася Гарожка. У сярэдзіне 19 стагоддзя мясціны тутэйшыя ўваходзілі ў склад казённага маёнтка Брыцалавічы. Добры вечар таму, хто ў гэтым даму! Добры вечар! Добры вечар! Добры вечар тому! Но
вырашай. А ці рады вы нам? Зрады заўсёды. Рады, рады. Калі вы нам рады, дык мы вам да парады. Мы вяртаемся ў студыю гуказапісу і мяркую, вы разумееце, каляды свят, якое немагчыма ўявіць без містэрыі. Яна пачыналася ў першы дзень і завершвалася апошнім. У час зімовага сонцастаяння сціраліся межы паміж светам рэчаіснасці і мроі. Усё было прасякнута чароўным духам таямніцы. Вернемся ў Асіповіцкі раён пасля таго, як паназіраем, які настрой пануе ў студыі, дзе запісвае песню Алексей Хлістоў пад пільным наглядам Сергея Сухамліна. Лёш, ты готов? Да, я готов, да. Лёша, вот смотри, начинается песня, да, давай дадим сразу это рождественское настроение, но дадим его вместе с коллективом. А ці ёсць, няма, сам пан гаспадар дома, шчодры вечар, добры вечар, сам пан гаспадар дома. Хорошо, хорошо. Нас устракаць. А ці добрыя людзі, каб нас пачаставаць? Не. Вас частаваць? Не. А вось гэта хто такі? Гэта мой вучоны конь. Грыва ўецца, як агонь. Не. Разумеўся з паўслова, дзе вы бачылі такога? Дык ён ледзьве стаіць. Гэта ў яго баляць ногі за дальняй дарогі, а так яго паходка, як у моры лодка. Дык ён жа ж ужо падае. Што з ім рабіць? Ну ён, ну, можа араці, можа шчасця нагадаці. А рагамі забадаці? Гэта ж не конь, а каза. Ну, ну і няхай сабе каза. Не. Глянь, якая я каза. Не. А ну-ка, казіца, разыйдзіся. Людям покажися, туди-сюди повернися, ножками постукачи, рожками поляскачи, потанцуй для народа, каб у новым годі урадила жита много. Не. Люди, не сумуйте, козу веселуху, карагод возьмите. Хто з козою потанцує, в новым годі пошанцує. Thank you.
пішла. Ой-ой-ой-ой! Пропала. А я протягиваю невеличкий экскурс у минулые вёски Малая Гарожа, что под Осиповичами. Згодно с письмовыми крыницами, у 1897 годе уваходила вёсочка у Заможскую волость Бобруйского повета. После Кастрычницкой революции открыли тут працовную школу первой ступени. И уже с середины 20-х годов минулого стагодия отримала она сучасную назву Малая Гарожа. Господинька, треба ж нашей Кася догождать. Да присмаки разные давай. Бо где наша коза ходит, там жито родит. Где коза ногою, там жито копою. Где коза хвостом, там жито кустом. А где коза рогами, там жито стогами. Ой, ну, наверное, треба. Господар, ну давай будем частовать козу. Да ты, господинька, не будь, як та я была барабаниха. Сходи у клеточку, загляни у бачок, там лежит у тебя кумпачок. Залезь на баляску, ты достань козе ковбаску. Ну, положи... я покрышила. Что есть? Положи ее на роженьки, два пироженьки, а на хвосток сало кусок. Ой, уякнули же ей покласти лапу. Присмаку наложи, давай, положи. Копытца. Копытца. Где его вочек, уродок? И сюда, иди положи. Ой, урод, еще урод. Урод. Ай! Мешается. Шевелится, значит, будешь жить. Ой, стой, наша козочка. А я коляду. Одна з самых яскравых традыцый, што ладзіцца дагэтуль. У нашых дзядоў лічылася, што толькі вяселле, гаманкія гулянні могуць напалохаць злыдняў, што павылазілі з таго свету, ды аберагчы ад іх людзей. А пакуль давайте зробім невялічкі перапынак, каб паглядзець за работай у студыі гуказапісу Алексея Хлястова і аранжыроўшчыка Сергея Сухамліна. Ты поешь только первые две фразы вместе с коллективом. Дальше оставляем коллектив. Мы сейчас, получается, шо-шо-дри вечер. Да, но мы сейчас пойдем сначала, для того, чтобы ты вспомнил. Вечер. Это потом, после того, как коллектив споет. Дирижируй мне. Хорошо. Хорошо, вот сейчас дальше. Мы будем петь в двух диапазонах. Давай на октавку выше. Немножко народную. Ты знаешь, я слушаю коллектив, который на записи. Так немножко народности такой дать. Да, возможно, народным тембром. Thank you.
працягваем калядныя вандраванні і дадаткова знаёмімся з гісторыяй вёскі Малая Гарожа, што пад Асіповічамі. Па перапісе 2001 года складалася паселішча з 77 двароў, на якіх жылі 206 вяскоўцаў. На тэрыторыі вёскі знаходзіцца Брыцалавіцкае лясніцтва. Паблізу ад яе на правым беразе ракі Свіслач маецца археалагічны помнік – курганны могільнік, што належаў дрыгавічам. Па меркаваннях навукоўцаў датуецца ён 10-13 стагоддзям. Сеем, сеем, пасяваем! Калядою вас вітаем! Ой, дзякуй вам, паважаныя! Заходьце яшчэ, калі ласка! Дзякуй за цёплы прыём! Цераз лета і восень і зноў прыйдзём! Прыходзьце, будзем чакаць! Калі ласка! Як бачыце, калядоўшчыкаў шчодра частавалі. Адмовіць ім азначала наклікаць няміласць усіх татэмных жывёлаў, пазбавіць сябе дабрабыту на ўвесь наступны год. З поўнымі мяхамі пачастункаў калядоўшчыкі збіраліся ў адным месцы, дзе разам прыгаворвалі дары, спявалі ды танчылі. У нашай студыі таксама нясумна. Зазірнем да Алексея Хлястова і Сергея Сухамліна. Лёша, у нас дальше будзе чередавацца там. Ты поешь то на октаву вниз, то на октаву вверх. Будь внимателен. Вверху. Шудрый вечер, добрый вечер. На коде я предлагаю сделать пачку. Давай. Голоса на 4, хорошо? Давай, я с удовольствием, да. Да, ты себе примерно представляешь, то есть начинаем там перца, кварточка и поехали дальше. Да, совершенно верно. И снизу у нас еще будет потом один голос допишем. Ну хорошо, давай. Да, вот пачка и закончим. Мы завершили виртуальное подорожжа у наваколі вёскі Малая Гарожа. Пакалядавалі, паспявалі ды пачаставаліся. Тым часам у студыі наблізілася да фіналу і работа па пераўвасабленні народнай песні. Слухаем «А ці ёсць, ці няма» у выкананні Алексея Хлястова і сустракаемся роўна праз тыдзень. Паедзем, паглядзім на унікальны абрад у Глузскі раён. Яшчэ раз віншуем вас з нараджэннем Хрыстовым. Няхай у вашых дамах пануе святочны дух і святло. А ці ёсць, ці няма, сам пан гаспадар дома, шчодры вечар, добры вечар, сам пан гаспадар дома. Добрый вечер!
сам пан господар дома. Добрий вечір, сам пан господар дома. Ой, няма, йон поїхав до млина. Добрий вечір, йон поїхав до млина. Добрий вечір, мёду піва купаваць, мёду піва купаваць, шадраўнікаў частаваць. Шадрый вечір, добрый вечір, шадраўнікаў частаваць. Мёду